Так што пачынаем. Прывітанне ўсім, гэта першы гікаўскі 90 на хвіліначку выпуск. Сёння першаму гікаўскаму спаўняецца 4 гады. Ну, менавіта сёння мы 26 красавіка мы выклалі свой самы першы падкаст. Нейкі такі выпуск прысвечаны таму, што першаму гікаўскаму 4 гады ён будзе пасля, таму што праз хваробы і ўсё астатняе у нас не атрымалася яго запісаць у час. Вось, мяне клічуць Лёша, майго любімага савядоўца таксама клічуць Лёша, а гэта падкаст пра усяляка розныя тэхналогіі, медыа, усяляка розныя навіны гульняў, серыялаў і ўсяго таго, што можа быць цікава чалавеку, які яшчэ не канцаткова ёбнуўся ў гэтым вашым інтэрнэце і хоча хоць крышачку адпачыць ад палітычных навінаў. Вось, усім прывітанне, рада вас вітаць. Прывітаначкі, так. Ой, ну што, няўжо мы будзем пра гікаўскае размаўляць сёння? Ну, урэшце рэшт. Я прапаную проста не цягнуць, давай адразу з месяца ў кар'ер. Некалькі тыдняў таму у сеціве з'явілася уцечка, у адкрытым доступе апынуўся новы мультфільм «Аватар. Легенда пра Аанга». Гэта, ці што, поўнаметражны мультфільм, які пра дарослага Аанга. Калі вы не ведаеце, хто такі Аанг, хутчэй за ўсё вам зараз меней, чым, я не ведаю, 23. Вы не глядзелі Ой, ну не Nickelodeon пачынай, я таксама пра легенду Аанга даведаўся ўжо ў даволі сталым узросце. Сур'ёзна? Сур'ёзна. Я быў шчаслівае дзіця, у мяне ў 14 год з'явіўся Nickelodeon. Таму я ведаю. Я глядзеў «Аватара» з першага па апошні сезон, калі ён выходзіў. Таму для мяне гэта даволі знакава. Лёша, у мяне ў дзяцінстве быў тэлевізор, на якім было 3 каналы. БТ, так у мяне таксама, але потым з'явіўся Nickelodeon. У мяне не было, мяне не правялі ў мой горад. Я кажу, мне пашчасціла. Даволі прышпільная сітуацыя. Стваральнікі праекта апынуліся ў даволі складанай сітуацыі, таму што шматгадовая праца фактычна страціла камерцыйную абарону. Ёсць рызыка, што значная частка аўдыторыі паглядзіць фільм па-пірацку, абыходзячы кінотэатры і не прыносячы дакладней праекту усялякага даходу. Вось, Paramount, які планаваў афіцыйны рэліз восенню, цяпер спрабуе выдаляць копіі з сайтаў і соцсетак, але, што патрапіла ў інтэрнэт, то немагчыма адтуль прыбраць, як мы ўсе ведаем. Вось, ці што спявачка Бейонсе пра гэта вельмі добра ведае, таму што яна перамагла ў судзе, каб выдалілі яе фотаздымак, і цяпер гэта кожны год адзначаецца ў інтэрнэце посцінгам ва ўсіх сацыяльных сетях менавіта гэтага фотаздымку. Вось, пры гэтым вакол стужкі ўжо пачалі фарміравацца першыя водгукі, яны даволі нечаканыя насамрэч, таму што частка гледачоў, якія паглядзелі злітую версію, хваляць візуал, анімацыю, а яны называюць вось агулам тое, што адбываецца, адной з найлепшых у жанры, і яны адзначаюць, што калі нехта памятае, выхадзіў яшчэ серыял пра Аватара Кору, як працяг легенды аб Аанге, і першы сезон там быў вельмі неблагі, можна сказаць так, а астатняе ўсё пакацілася ў сраку, таму што ім парэзалі тэрміны, ім парэзалі сродкі, і вось, адбылося класічнае скатыванне. Вось, фільм выглядае агулам кінематаграфічна, і агулам ён варты вялікага экрана. Вось. Пры гэтым, на гэтым фоне некаторыя пракатчыкі ў нашай любімай Беларусі, вось, пачалі пракатваць фільм у Мінску і рэгіёнах, ён ужо з'явіўся ў Магілёве, ён ужо з'явіўся ў Мінску, ён ужо з'явіўся ў Віцебску, то бок беларускі мінскі на відэапракат і магілёўкі на відэапракат, яны пачалі пракатваць пірацкае кіно, якое проста спампавалі з інтэрнэту. Ай-яй-яй, ніколі такога не было, і вось яно зноў. Я ўставлю свае 5 копеек. Я бы такі паспачуваў бы, ай-яй-яй, бедныя, калі б гэта быў не Paramount, бо Paramount мне знёс мой папярэдні тэлеграм-канал за тое, што там было літаральна 2, напэўна, відосы з камунісцінах. Прычым гэта нават, яны не належалі першапачаткова Paramount, ён проста іх выкупіў з цягам часу гэты праект. Вось, таму мне асабіста не шкада.
Мне шкада распрацоўшчыкаў мультфільма, таму што Paramount гэта ж тых, хто яго заказалі у вытворчасць. А вось студыя, якая павінна была атрымаць грошы праз тое, што яны вось выклалі гэты мультфільм, ну зрабілі гэты мультфільм, выпусцілі яго ў пракат, у выніку яны будуць смактаць струкі, і хутчэй за ўсё яны закрыюцца. І вялікае пытанне, што будзе далей з аватарам. Так, а ты чуў навіну, што затрымалі 26гадовага хлопца, які папярэдне датычны да зліву. Так, я не памятаю, у якой краіне вылецела з хаты. Боже, я таксама не памятаю. Ну, дакладна, не Беларусь. Азіяцкая краіна, ці што? Так, Таиланд, можа, штосьці. Вось. І яму паграждае па местнаму заканадаўству да 7 гадоў турмы і да 80 тысяч $, штрафу, ці агулам і тое, і другое. Таму... Капцы, конечно. Ну, как, я не ведаю, честно кажучы, што вось просто чым кіраваўся чалавек, калі выкладаў вось гэта ў сеціва, не карыстаючыся просто нейкімі мерамі абароны, там, соксамі. Я не кажу про VPN, гэта забудьце, калі вы гэта зробіце праз VPN, вас адсачаць максімальна хутка. Вось. Магчыма, ён гэтага не ведаў, і магчыма, ён просто яго зліў у сеціва і не прадпрыняў ніякія меры абароны. У мяне тады пытанне, адкуль копія мульціка у яго тады? Гэта ж, ну, трэба мець нейкія кантакты, выхады на тых, хто гэта піша. Зусім не абавязкова. Хутчэй за ўсё ён быў якім-небудзь VFX-артыстам ці нешта такое, ён просто меў датычнасць да прадакшна, ці быў знаёмы з чалавекам, які вось быў датычны да прадакшна, і ўсё, ён просто прадакшн-версію мульта сцягнуў і выклаў. Яны спрабавалі казаць першапачаткова, што з гэтым мультфільмам, тыпу, ён недазняты, там будзе нешта адрознівацца, там будзе нешта дамалявана і гэтак далей, і гэтак далей. Але ў мяне на працы адзін чувак глядзеў гэты мультфільм, і ён сказаў, што ён цалкам зроблены. Ну, тыпу, вось на 100%, што вось ён гатовы ўжо да паказу стужкі ў кінотэатры. Ну, здорово. Ну, файна. Ну, шкада, конечно, распрацоўнікаў. Ну, калі што арыгінальны мульт «Легенда об Анзе» агучаны па-беларуску праектам Анні Бел, там нават я крышачку удзельнічаў, таму запрашаю да прагляду. І наколькі я чуў... А? Каго таго чуў, не памятаеш? Я папрасіў эпізадычныя ролі, там, ну, там усе шалёныя дзяды мае. Я папрасіў даць мне якіх-небудзь... Гэта Буме, хутчэй за ўсё, які быў... Так. І яшчэ там, ну, ёсць яшчэ, я кажу, эпізадычныя мне Орал там даваў. І наколькі я чуў, наколькі я паспеў зразумець, я не ўпэўнены, але, магчыма, і гэты фільм таксама будзе па-беларуску, мультыплікацыйны. Новы. Я таксама гэта чуў у каментарах, прыйшоў камбэк, сказаў, што магчыма будзе па-беларуску. Я не ведаю, ці гэта быў жарт, ці не, але я спадзяюся, што гэта не быў жарт. Я не буду яго пакуль глядзець, бо просто там аватар пакуль не ўваходзіць у маё коло. Не тое, каб вельмі моцна, мне хацелася яго паглядзець. Таму, калі ён выйдзе па-беларуску, пагляджу. Калі не выйдзе па-беларуску, ну, неяк і няхай. Ну, я думаю, што выйдзе, бо они беларусы любяць аватар. Ну, яны ўклаліся туды дастаткова сваіх сіл, і чаму б не зрабіць яшчэ мульт. Гэта ж не серыял, гэта просто паўнаметражка, правильно? Так. Якой, честна кажучы, нам вельмі не хапае, таму што вось нейкая праблема з паўнаметражкамі сталася ў апошні час, таму што серыял неверагодных, выдатных, клёвых серыялаў зараз даволі шмат. Іх там здымае Apple, здымае Netflix, здымае HBO і гэтак далей, і гэтак далей. А вось серыялы. Класных праектаў паўнаметражных, якія там на 1,5 гадзіны, не на 3, вось, а там на 1,5, вось іх там раз-два і ўсё, можна забыць. Факам Холл. Ну, это насамрэч адзін з апошніх фільмаў, які просто разгрузіць мозг максімальна. Праект Ава Марыя. Ну, Ава Марыя там пад 3 гадзіны, там 2,5. Ну так. Я просто як прыклад нармальнага кіно, якое зараз збірае. Халера яго ведае. Я вось у гэтым плане, канешне,
Я спадзяюся, што і далей тыпу кіно не будзе трансфармавацца вось у нешта такое, што вельмі моцна размазанае па часе, што людзі не будуць забываць пра тое, што 90 хвілін гэта ну там з большасці залаты стандарт. Лёша, я паглядзеў 4-ю серыю The Boys. Вось яна якраз нядаўна выйшла. Божа, якое это гаўнішча, такую днішчу скаціць такі файны серыял. Першая, другая, трэця яшчэ я яшчэ мог глядзець нармальна. Ну 4-я серыя, божа мой, гэта просто максімальна філерны эпізод, дзе сэнсу у 10 хвілінах. Яны размазалі гэта на... Ну, зараз будуць спойлеры 4-й серыі, я просто хачу пабамбіць, таму калі хочаце праматаць там на 30 секунд уперад. Вось. Яны паказалі, як Зорачка прыязджае да свайго бацькі, якога проста не было ўсе 5 сезонаў. Вось. І я такі, а нахера? Каб што? Ну, каб там адбываецца час. Каб час размазаць. Так менавіта гэтым і займаюцца. Ну, я не люблю такое. Тыпу, ну гэта ўсё адно, што ты здымаеш серыял і паказваеш потым 20 хвілін, як чалавек ідзе ў краму і вяртаецца з крамы просто вось так. Ну, нема ў гэтым ніякай сэнсы. Там рэальна вось паказалі бацьку просто, каб паказаць бацьку. І ўсё. Карацей, гаўно такое, што піпец, блядь. 4-й сезон мусіў бы быць апошнім. Ужо ўсё. І гэта геніальна. Не апошні, мне здавалася, ён апошні. 4-й сезон. А, ці 5-й зараз выходзіць. 5-й сезон, 4-ю серыю я расказваю. І пакаленне Ви скасавалі, таксама не будзе больш працягу. Я такі, божа мой. І дзякуй Богу. Дзякую, я таксама рады. Все, идём далей. Спін-оффы павінны памерці. Вось все, давайте. Ну, ёсць файныя, ёсць класныя праекты, якія вось, ну, тыпу, якія ну, вось гэта пра... Быў Breaking Bad, а быў пра адваката. Лепей тэлефануйце Солу. Лепей тэлефануйце Солу. Вось такое так, спін-оффы ад The Boys не. Не. Было цікава паглядзець, але, ну, блин, калі гэта будзе такая ж цягамоціна, як 5-й сезон, пашлі ўсё ў жопу. Наступная. Ну так, про піратскія паказы мы ўжо расказалі. Скарачэнні ў Мета кампанія Маска Цукерберга. Марка Цукерберга, гаворачка по Фрейду або не. Карацей, будуць яны закрываць амаль 8 тысяч вакансій, скарачаць таксама 6 тысяч вакансій, скарачаць амаль 8 тысяч супрацоўнікаў. Гэта складае каля 10% усяго штата. Як вы думаеце, чаму? Каб аптымізаваць ресурсы, так, это называется не скарачэнне, это называется аптымізацыя на карпаратыўнай. Дзеля чаго? Каб перанакіраваць ресурсы, перш за ўсё, у галіну штучнага інтэлекту. Хто бы мог падумаць? Каб кампенсаваць іншыя інвестыцыі, гучыць так фармулёўка афіцыяльна. Плануем это ў класе ў 2026 годзе ў гэту галіну 135 мільярдаў. Я не магу сабе ўявіць нават прыблізна колькі гэта грошай. 135 мільярдаў, гэта вельмі шмат. Ну, типа, гэта... Я думаю, можна купіць пару Беларусі. Гэта ўжо такія абстрактныя лічбы пачынаюцца, што вось там типа трыльёны і гэтак далей, і гэтак далей. Тут же Microsoft яшчэ плануе таксама. Яны там таксама скарачаюць 8 тысяч чалавек, 7% штату. Дагэтуль яны скарацілі 8 тысяч чалавек, а яшчэ дагэтуль 10 тысяч чалавек. І яны не называюць типу афіцыйная прычына, што гэта праз прыход штучнага інтэлекта, але пры гэтым яны яшчэ 100 мільярдаў таксама інвестуюць. Amazon, Oracle з 2025 года тое ж самае. Яны аптымізуюць штат і яны перакідваюць грошы ў шыі. Таксама па сотням мільярдаў. То бок, ну, перабудаванне.
Ну так, інжынеры, якія разбіраюцца добра цямяць у штучным інтэлекце, будуць багацець, усе астатнія, падтрымка quality assurance і ўсё астатняе будзе, я не знаю, ну, будзем сустракацца ў дастаўцы ежы, я не ведаю. Яны ж усе распавядаюць пра тое, што вось яны будуць рабіць рескіл гэтых людзей, якія застаюцца. Вось там пэўную частку звальняюць, яны звальняюцца самі і бяруць грашовы бонус у выглядзе там грошай за некалькі месяцаў. А астатнія, хто застаюцца, яны нібыта будуць перавучваць, але насамрэч гэта нейкая такая херня з-пад каня атрымліваецца, таму што вось у мяне проста ёсць зараз знаёмы хлопец, які зараз працуе ў геймдеве, то ён працуе ў Ubisoft, каб ты разумеў. Так, і вось ён тех-арт, які працуе над стварэннем кат-сцэнаў, які працуе над стварэннем дыалогавых сістэмаў. Калі вы там крыху працавалі ў геймдэве, то вы прыблізна разумееце, чым займаецца тех-арт. То бок гэта праца не сувязаная з напісаннем кода. Гэта праца даволі творчая час ад часу. Вось. І яго звальняюць праз тое, што, па-першае, частку яго працы была аўтамізіравана праз штучны інтэлект. Вось, і не трэба столькі людзей, і яму прапанавалі перавучыцца на чалавека, які будзе кодзіць. То бок ён ушоў у тех-арту, ёсць галіна, якая яна бліжэй да праграмістаў. Ён вырашыў пайсці туды. У яго там былі базавыя веды мовы праграмавання, ён перавучыўся, падвучыў патрэбны стэк, перайшоў туды на 3 месяцы, і яго зараз зволілі праз тое, што ўвесь падпадзел замяняе штучны інтэлект, таму што не трэба столькі людзей, якія пішуць код. Хаця гэты чалавек, у якога 10 плюс год, ён 10 плюс год працуе ў Ubisoft толькі, а агульны стаж у яго яшчэ болей. Вось. І гэта нікога не цікавіць, іх не цікавіць, ім цікава пазбавіцца ад спецыялістаў, каб тут же фішка якая, ты скарачаеш людзей, у цябе тыпу колькасць свабодных грошай яна павялічваецца, у цябе, як у любой кампаніі буйной, якая звальняе людзей, і растуць акцыі, яны гэта робяць для таго, каб проста зрабіць фінансавыя справаздачы з савету дырэктароў. І атрымліваецца, што людзі, якія ў іх застаюцца, яны не атрымліваюць новыя тэхнічныя скілы, і таксама ўсе застаюцца пад пагрозай. І вялікае пытанне проста, можа хто-небудзь з'явіцца зараз у каментарах, які мне растлумачыць, што навошта дакладна гэта бярэцца, але тыя людзі, якія застаюцца, яны не тое, каб атрымліваць новыя моцныя тэхнічныя скілы, каб працаваць са штучным інтэлектам. Ці мы не будзем у сітуацыі, калі усіх нахуй зволяць, а вось гэтай штучны інтэлект некаму абслугоўваць. Ну там вось ёсць вытворчая лінія, дзе збіраюць машыны, рухавікі, напрыклад. І гэтыя рухавікі, вось ёсць працоўнікі, якія іх збіраюць. На наступны дзень кампанія замаўляе робатаў, якая збірае рухавікі. То бок людзі нібыта не павінны быць, але спецыялісты, якія абслугоўваюць гэтых робатаў, яны павінны быць, але калі вы не даеце людзям магчымасці навучацца на людзей, якія навучаюць робатаў, то нібыта вы выкідваеце людзей проста так на вуліцу. У мяне няма каментараў, я таксама ў зоне рызыкі. Я проста не вельмі разумею, вось дзе логіка застаецца. То бок вы вельмі шмат спецыялістаў з 10-гадовым стажам звальняеце на вуліцу, але, ну, кароче, я пакуль не разумею. Мне пакуль складана зразумець, што з гэтага адбудзецца, таму... Я нядаўна агучыў ролик. Токены, тут сэнс спальваць токены. Вось гэта ўсё. Хто не спальвае токены, той будзе... Той непаспяховы. Трэба спаліць мільярды токенаў, каб NVIDIA стала яшчэ... Але эра бясплатных токенаў, яна ўжо таксама сышла кудысьці ў сраку. Таму што літаральна учора з'явіліся абмежаванні на кодекс, з'явіліся, ну, тыпу, усе кампаніі, якія вось, у якіх ёсць прапампаваныя моўныя мадэлі, якія дапамагаюць пісаць код, у іх, лічы, з учора з'явіліся даволі такія якасныя ліміты на ўсё. То бок эра кодзінга за $20 яна скончана. Ну вось. Цяпер тыя грошы, якія кампанія плаціла там 3 сеньорам, яны пойдуць не на зарплату 3 сеньорам, а на аплату токенаў.
Я ці што кажу пра тое праграмаванне, не калі ты сядзіш на платнай падпіскі чата GPT і просіш яго напісаць табе скрыпт, а тады калі ёсць агентнае праграмаванне. Дарэчы, прарэкламую, у Лёхі IT-барады на канале Цёмны лёс выйшла 2-гадзінная, мне здаецца, відос пра праграмаванне на беларускай мове з штучным інтэлектам, дзе Лёха просто ведаеш, як ядзерную фізіку раскладывае простымі словамі. Вельмі раю, вельмі цікава, нават калі вы гэтым не займаецеся і нічога ў гэтым плане не разумееце. Дарэчы, так, я таксама слухаў, фонам і круто. І Лёша малайчына вельмі цяміць у гэтай тэме і пашана яму вялікая. Дарэчы, яшчэ літаральна учора выйшаў ягоны трэк. Зараз скажу, як называецца, ад сецівіра, карацей. Так. Я дасылаў свайму сябру, у мяне сябар, ён проста ташчыцца ад шаі музыкі, і ён мне дасылае тое, што яму спадабалася. Я кажу, так, Лёша, гэта шаі, я не люблю. Я такі думаю, давай табе сецівіра дашлю сёння. Што каштуе, называецца. Вось. Ён кажа, сябар зацэніў, кажа, ачмурэнны трэк. Сказаў, няблага. Вось. Не складана з шыі музыкай. Вельмі складана. Я таксама, мне неяк... Ой, блин, мне ў тыктоку трапілася файнае шаі відэа, як быццам гэта, ведаеш, Амерыка мае талант, там выходзіць нейкі дзед са сваёй дачкой і пачынае спяваць песню, усе пачынаюць плакаць. Там, ведаеш, тыповыя вось гэтыя вось крупныя планы, шаішная, дзе ўсё вот прям максімальна лялечная, скура такая, вось яна вся вылізаная, ажно бляшчыць. Я заходжу ў каментары, думаю, блядь, вы сур'ёзна? Они там, о боже, там просто на ўсіх мовах свету мяне гэта так кранула, я не магу, буду плакаць. Набіраюць вось прагляды такія вось рэчы. Вось. Прабачце, я адцягнуўся. Што сказаць? Жывы будзем, не памром, у крайнім выпадку не. Так, ідём далей. Palantir Technologies. Я толькі з тваіх шоу-ноутаў даведаўся пра гэтую кампанію. Можа быць, ты больш сціпла і звязана зможаш расказаць пра гэтую навіну. Наколькі я зразумеў, ёсць такая кампанія Palantir Technologies, і яны выпусцілі 22-пунктны маніфест 22 пунктаў пра новую эру стрымлівання чаго? Штучнага інтэлекту. Карацей, гэта нейкія тэзісы, як яно мусіць быць, куды яно мусіць рухацца, ўся гэтая тэхналогія, так? Ці не? Кароче, давай з гэтага, з базы. Хто такія Palantir Technologies? Это першапачаткова амерыканская кампанія, яна робіць софт для аналізу вялікіх даных. Просто кажучы, яны будуюць сістэмы, якія дапамагаюць разбірацца ў складаных масівах інфармацыі і знаходзіць іх сувязі. Закрэпілі. Вось. Чым яны займаюцца? Яны займаюцца стварэннем платформ, якія збіраюць дадзеныя з розных крыніц. То бок, груба кажучы, гэта табліцы, базы, там, справаздачы і гэтак далей. Вось, сукаюць сувязі паміж падзеямі, будуюць прагнозы, прыймаюць рашэнні на аснове дадзеных, і ў іх ёсць некалькі прадуктаў. У іх асноўны прадукт гэта Gotham, ён называецца, гэта прадукт для спецслужбы і арміі ЗША. Гэта Foundry прадукт, гэта прадукт для бізнесу, банкаў, заводаў, лагістыкі і гэтак далей. І AI-платформ, гэта іх новая гісторыя з штучным інтэлектам, якая не вельмі для мяне зразумела, я не вельмі разумею, чым яны займаюцца. Што трэба ведаць пра Palantir, што іх галоўныя кліенты гэта урад ЗША і урад НАТО. Гэта два самых галоўных плацельшчыкаў іх. Гэта спецслужбы ЗША, спецслужбы краін НАТО і Ізраіля. Вось, і буйныя карпорацыі накшталт там Airbus, British Petroleum і гэтак, такія буйныя кампаніі типу BlackRock, напрыклад. BlackRock валодае там усім, чым толькі магчыма. Вось. Іх софт, ён выкарыстоўваецца ў разведцы і ён выкарыстоўваецца ў вайсковых аперацыях. Вось. Іх звязваюць з масавым назіраннем. Вось гэта, калі ты чытаў 1984, гэта вялікі брат. Вось Palantir — вялікі брат. Вось можна ставіць раўну паміж імі, для мяне. Вось.
кампанія, яна адкрыта падтрымлівае ідэю, што тэхналогіі павінны служыць дзяржаве. І вось гэтыя 22 тэзісы, яны хутчэй пра гэта. І далей я каротенька распавяду, што гэта за яны. Заснавальнік, дарэчы, гэта Пітер Ціль, гэта ты самы чувак, які заснаваў PayPal, і на той момант яшчэ у гэтым удзельнічаў Ілон Маск. І ён ранішні інвестар Facebook, гэта чалавек, які агулам даў Марку Цукербергу першыя грошы на Facebook тады, калі ім трэба было вельмі хутка маштабавацца. Вось. Ну, короче, плюс-мінус, я думаю, зразумела, што гэта гэта гігант тэхналагічны, які вось такі. Пітер Ціль, ён апублікаваў 22-пунктны маніфест пра новую эру, ён называецца «Новая эра стрымлівання», і самого гэтага маніфеста яго адкрыта ў сеціве няма. Таму што ёсць проста тэзісы яго. І вось я хачу проста зачытаць некалькі тэзісаў вам, і каб вы больш-менш зразумелі. Шыі стане ключавым фактарам глобальнай сілы. Тэхналагічная перавага вызначае геапалітычную бяспеку. США павінны аднавіць тэхналагічнае лідарства. Нібыта яны зараз яго не узначальваюць. Прыватны сектар абавязаны ўдзельнічаць у абароны дзяржавы. Пра што гэта, дарэчы? Гэта кампаніі накшталт Facebook, кампаніі накшталт OpenAI і гэтак далей, яны павінны быць часткай тэхналагічнай абароны дзяржавы. Вось. Крэмневая даліна адышла ад нацыянальных інтарэсаў, і гэта праблема. То бок яны памешаны на тым, каб зарабляць грошы, а яны павінны быць памешаны на тым, каб ЗША павялічвала кантроль міжнароднага паліцэйскага. Вось. Ваенныя шыі гэта не непазбежнасць, а выбар. І мы гэта ўжо бачым на тым, што робіць паланцір. Пытанне не ці калі, а хто першы, тыпу, ці мы першыя распрацуем там AGI, ці гэта распрацуе нехта іншы. Дэмакратыі павінны перамагаць у тэхналагічнай гонцы. Ну, тыпу, як мы бачым па першым 10 тэзісам, гэта не тое, каб пра дэмакратыю, гэта ўжо хутчэй пра тэхналагічную дыктатуру мы ўжо размаўляем. Так. Адмова ад сілы гэта стратэгічная памылка. Еўропа аслабіла сябе пасля другой сусветнай вайны. Германская дэмілітарызацыя прыклад небяспечнай палітыкі. Дзяржава і тэхналагічныя кампаніі павінны працаваць як партнёры. Вось гэта, дарэчы, даволі моцная такая штука. Я тут сабе выпісаў, што гэта вельмі падобна на Рабакопа, але гэта яшчэ вельмі моцна падобна на Вільяма Гібсона нейраманта. Калі дзяржава і карпарацыя срасліся настолькі, што яны не тое, как павінны, ну, тыпу, зараз паланцір хутчэй за ўсё бачыць сваю будучыню у тым, каб быць не проста паўнапраўным партнёрам, а быць часткай як галіной дзяржавы. То бок, ну, ведаеш, такі тэхналагічны кнут. Вось. Эліты страцілі разуменне пагроз, культурныя і цывілізацыйныя адрозненні маюць значэнне і гэтак далей, і гэтак далей. Кароч, даволі шмат аглядальнікаў гэтага ўсяго, ці што, я пісаў пра гэта навіну ў першай гікаўскі, можете пачытаць там. Шмат хто з аглядальнікаў сказаў, што ну, гэта тыпу прыклад тэхнафашызму. І сапраўды, калі вы зараз паглядзіце гэтыя тэзісы і параўнаеце іх там, напрыклад, з некаторымі выказамі, вы можете забіць зараз чат GPT і папрасіць яго правесці рэсерч і нейкія аналогіі там, напрыклад, з тым, што казаў Геббельс. Вось, вы знойдзеце даволі шмат агульнага і даволі шмат непрыемнага. Вось, пра фільм «Рабакоп». Мы зараз знаходзімся ў тым моманце, дзе вось гэта ўсё вельмі падобна на нешта паміж «Рабакопам» і паміж «Тэрмінатарам». Вось мы знаходзімся пасярэдзіне паміж гэтымі фільмамі. У «Тэрмінатары» ў плане дронаў і вось агульнага штучнага інтэлекту, да якога мы ідзем, а у «Рабакопе» у логіцы развіцця, потому што ў фільме была такая, калі памяці карпорацыя OCP, Omni Consumer Products, вось, і яна на сябе тады фактычна забрала функцыі дзяржавы. Яна кіравала бяспекай, яна кіравала інфраструктурай, яна кіравала паліцыяй.
Вось, і сёння тэхналагічныя кампаніі яны ўсё глыбей заходзяць у вось прыблізна тыя ж зоны, ад аналітыкі даных для спецслужбаў да ўдзелу напрамік удзела ў ваенных праграмах. Вось Палантір, ён так, напрыклад, і працуе. Вось. Другі пункт — гэта аўтаматызацыя кантролю і гвалту. То бок у рыбакопа гэта роботы, кіборгі, якія ў рэальнасці у нас зараз дроны, сістэмы распазнавання твараў, алгарытмы назірання і гэтак далей, і гэтак далей. Калі вы выглядзелі арыгінальны рыбакоп, і ён там бачыць упершыню вось гэтых чувакоў, якія там спрабуюць гвалтаваць дзяўчыну, ён жа адразу бачыць, распазнае па твару, што гэта за чалавек, ён бачыць базу дадзеных, за што ён быў судзімы, і што па яму можна напрамік страляць. Вось. То бок у яго ёсць нейкае вось гэта тэхналагічнае рашэнне, дзе ён прыймае вось нейкі выбар за менш чым за секунду. Ён бачыць, што ён у яго ёсць у базе, і можна адразу страляць. Вось. Пакуль яшчэ мы не цалкам патрапілі ў рыбакоп, таму што, па-першае, дзяржава пакуль не страціла кантроль у плане свайго гвалтоўнага апарату, але калі дзяржава вырашыць перадаць гэта якім-небудзь карпорацыям, якія ствараюць роботаў, то я не вельмі здзіўлюся. Ляцім мы не ў вельмі зразумелае месца для мяне. Вось такая навіна. Лёша, гэта дзякуй, вельмі добра расказаў, лепей за мяне, але ў мяне ўвесь гэты час быў гэты мем аксіома Эскобара. Шо это? Шо это? Это дзе такія дзве? Што ну іх усіх туды? Ой, да, гэта, канешне, вельмі. Ну, то, тыпу, сапраўды гэта падобна на... Ну, можа вырас тэхнафашызм, фраза тэхнафашызм гэта даволі жорстка сказана, но вось тэхнааўтарытарызм, магчыма, так. Ну, слухай, Сэм Альтман зусім нядаўна сказаў, тыпу, ой, што вы там праз ваду для дата-цэнтраў хвалюецеся, шмат рэсурсаў патрэбна, а каб вырасціць чалавека, колькі рэсурсаў трэба? Ты што, дурак? Як это можна? Ну, яны, дарэчы, на гэта зараз глядзяць вось як прыклад таго, што чалавека можна будзе вырасціць, як у матрыцы. Просто я просто растлумачу сваю праблему, таму што вось такія кампаніі, як Палантір, такія кампаніі, як Антропік, OpenAI, вось зараз же была такая тэма, што зараз была такая тэма, што Антропік, яны распрацавалі мадэль, якая называецца Mythos. І нібыта гэтая мадэль, яна вось сапраўдны хакер. Яны яе выкарыстоўваюць для таго, каб знаходзіць нейкія праблемы ў бяспецы ў кампаніях і гэтак далей, і гэтак далей. І зараз нехта з хакераў, якія ўжо, тыпу, яны пацвердзілі, што яны атрымалі да гэтага доступ, праз вскрыцце ланцужка паставак атрымалі доступ да гэтай мадэлі, да якой не павінны быў ніхто атрымаць доступ. І праз гэта, вось калі Антропік выплыла інфармацыя пра тое, што яны распрацавалі падобную мадэль, якая можа вельмі хутка шукаць дыры ў бяспецы, ва ўрадзе США збіралі спецыйную камісію наконт гэтага, наколькі гэта бяспечна. І зараз Антропік не можа выкласці гэтую мадэль у адкрыты доступ, таму што гэта забараняе напрамік урад США. Вось. І мы можам знаходзіцца ў тэме таго, што там крытычная інфраструктура таго ж Палантіра, яна можа з'яўляцца ваенным аб'ектам. І мы же можам апынуцца ў моманце, калі там умоўны Кітай можа ёбнуць ядернай зброі проста па серверам, ну, тыпу, па адсодам нейкай кампаніі, якую яны лічаць небяспечнай. Палантір, напрыклад. То бок гэта крытычная інфраструктура, нягледзячы на тое, што яна грамадзянская, яна ўжо ваенная. Ну так. Гэта мовіцца, што у хакераў цяпер у руках самы сучасны хак-тул? Ну, атрымліваецца так. Там не зусім зразумела, што там гэтыя хакеры ці то просяць, таму што гэта... Трэба разумець, што сам вот этот Mythos, он не тое, каб афіцыйна існуе. Ніхто не пацверджвае, што ён афіцыйна існуе. Блумберг вось пісаў пра тое, што была камісія ва ўрадзе США, але афіцыйна яго ніхто не пацвердзіў. Вось. І вось нібыта хакеры атрымалі, а нібыта не атрымалі. Нібыта яны грошы за тое, каб яго там
нешта з ім не рабіць прасілі, а нібыта і не прасілі. Мы вось зараз сядзім і думаем, тыпу, а колькі ў гэтым праўда, а колькі ў гэтым хлусні, але вось просто насцярожанасць, якая зараз існуе, она просто выкліківае вось дрыжанне і у воке вось пачынае дзёргацца заўжды адно века ніжняе, вось такое сидишь, такой, блядь, яшчэ нешта з'явілася. Лёша, мы настолькі тупыя жывёлы, што самую файную тэхналогію мы будзем выкарыстоўваць, каб забіць сабе падобных. Вось ніякі штучны інтэлект ніколі не развяжа самую першапачатковую прычыну чалавечай тупасці. Таксама складана. Ну мы ж кончаныя. Ну, не я і ты. Ну, гэта факт, з гэтым я не спрачаюся. Магчыма, і гэта таксама, але, я ж уже неку падкасці. Можна гэта на назву падкаста «Мы кончаны». Слухай, а гэта ж будзе клікбейт. Нормально. Запишу. Давай на наступны. Ой, жесть, конечно, нейкая. У Ubisoft, ты казаў, у тебе працуе знаёмы ці сябар, і мне яго шкада, бо у Ubisoft увогуле паводле апошніх звестак неяк зусім усё дрэнна. Яны ж літаральна на днях сказалі, мы будзем рабіць рэмейк чаго? Assassin's Creed Black Flag. І мне вельмі падабалася гэта гульня. Я за асалодай яе прайшоў і прайшоў бы яшчэ раз. Але нафіга рабіць тое самае яшчэ раз? Вось я не разумею. І тое, каб Black Flag'у вельмі моцна там патрабаваўся нейкі рэмейк, чесна кажучы. Глядзі, Black Flag успрымаўся не як нейкая чарговая частка пра прыгоды асасіна, а менавіта як гульня пра піратства. І я яе таксама успрымаў як гульня пра піратаў у гэтым жа сеттынгу, дзе ты плаваеш там ад аднаго вострава да іншага, п'еш ром, прамацоўваеш свой карабель або набываеш новы. І дужа файная баёўка там была марская. Як карабль супраць карабля, так і рукамі, то бок там ужо было складнік Assassin's Creed. І пасля ж гэтага распрацаваў, я не памятаю, Ubisoft ці не Ubisoft, таксама распрацоўвалі ўжо асобную гульню. Я стары, я забыўся, яна правалілася цалкам, бо яна была сырая, нецікавая. Божа. Таксама пра піратаў. Таксама пра піратаў. Вось настолькі гаўно было, што яна ў мяне вылецела з галавы, але яны там на яе патрацілі там умоўна 150 мільярдаў. Так, і гэта таксама Ubisoft-овская. Мільёнаў. Вось, і яна правалілася, яны такі, ладно, з гэтым у нас не... Давайте зробім тое, што людзям спадабалася. Давайте просто на сучасны, грубо кажучы, рухавічок Unreal-аўскі нацягнем сучасную графіку і будзем яшчэ раз прадаваць. Вось, патрацім там 50 мільёнаў, збяром там 300, вось. І гэта, в прынцыпе, з пункту гледжання бізнеса нармальна. Але у мяне пытанне, а нахер, здайце што-небудзь новенькае ўжо, я не хачу рэмейк. Вось слухай, робіцца рэмейк Готыкі, я буду у яго гуляць 100%, але выключна праз тое, што я ў першую Готыку амаль не гуляў. У мяне тады, калі гралі ў першую Готыку, у мяне не было кампа, потым, калі комп з'явіўся, мне ўжо было не да Готыкі. Карацей, першую Готыку я не... яна прайшла міма мяне, я вось выключна праз гэтых хачу сабе набыць рэмейк Готыкі і пагуляць. Але ў астатнім, можа рэмейкі мусяць і памерці. А ў Ubisoft, чаму ўвогуле пачаў? Дарэчы, зараз у Steam Windrose з раннім доступам. Не памятаю, ад каго гульня, можа і нават індюшаціна якая, але судзячы па стрымах, па відосіках, там вельмі такая файная індюшаціна. Таксама пра піратаў, прамацоўваеш карабель, выконваеш заданні, і там нават ёсць мультыплеер. І водгукі на гэтую гульню, якая ў раннім доступе, вельмі файная, я нават таксама... І каштуе яна не той, каб багата. У адрозненне ад Ubisoft-овскага рэмейку, які будзе там, я не ведаю колькі. Вось, што яшчэ у Ubisoft адбываецца?
пазакрывалі яны да халеру усялякіх праектаў. Адзін з іх гэта Альтера, гульня ў духу Animal Crossing, але чаму яны закрылі? Ну, таму што гэта прамы канкурэнт таго, што зараз робіць Hoyosphere, называецца Pitted Planet. Hoyosphere гэта тыя, хто робіць Genshin Impact. Ну вось, карацей, крызіс за крызісам, не могуць яны ніяк з гэтага крызісу вылезці, пазакрывалі свой чарговы шматабяцальны праект, і такія, ну цяпер будзем, значыць, рабіць рэмейк чорнага сцяга. Праект, на якім у іх працавала вельмі буйная каманда з 3 апошніх гады, паўнавартасная студыя, тыпу з усімі выдаткамі 3 гады, то бок яна каштавала як паўнавартасная гульня. Хутчэй за ўсё, там ёсць працоўныя билды, там ёсць паўнавартасныя дэмкі, у якіх ёсць сапраўдны геймплей, блядь. І яны гэта закрываюць. Ну, слухай, калі яны могуць дазволіць сабе гэта, то бок 3 гады укладаць грошу, а потым проста іх спаліць, то я думаю, у Ubisoft не ўсё так дрэнна, як нам пішуць. То тады гэта інвестыцыі ад фондаў арабскіх эміратаў у прынцыпе хапае. Ну, слухай, нават у Wiser Games была такая сітуацыя. Яны распрацоўвалі гульню, што там была, штосьці кшталту... Wiser мабілкі робяць. Так, але яны распрацоўвалі, таксама укладалі грошы ў 3D-шную гульню, там пра баёўку, наколькі я памятаю, штосьці кшталту. Я ў Wiser прапрацаваў 3 тыдні. Не, у мяне там ёсць знаёмы, які там праект-менеджерам прарабіў, напэўна, гады 3 таксама. Мяне ў 2018 годзе нанялі на працу, яны мяне сханцілі з іншай працы, я прыйшоў да іх, я павінен быў заходзіць у вакацыі, паехаць адпачываць у Італію, яны мяне адразу ж я прыйшоў, адзін дзень адпрацаваў, на наступны дзень уехаў у вакацыі. І 3 тыдні быў у вакацыях, а калі прыехаў, даведаўся, што на праект, які мяне ханцілі, на яго не атрымалася сханціць болей людзей. Зусім, ніводнага чалавека. І атрымалася, што мяне туды ханцілі як ліда. І атрымалася, што я сижу без каманды. Я кажу, типу, у мяне есть люди, давайте, типу, я их поклічу, хуе маё. Вось, они такие, да, давай дамаўляцца пра сабесы. Вось, і ў выніку я даведаюся, што вось увесь наш кірунак яго закрываюць, таму што вось, я не ведаю, там ці то камусьці нешта стрэльнула ў галаву, ці нешта такое, але вось яны мяне нанялі, і яны мяне зволілі праз 3 тыдні з 3 заробкамі, таму што яны закрылі мой проект. То бок, яны мне просто гроші заплатілі. Ну, файна, слухай, ты і ў Італіі пабываў, і грошы атрымаў. Дзякуй, Wiser Games. Дзякуй. Так, я не памятаю назву праекта, але там таксама, ведаеш, там самураі, ніндзя, баёўка, 3D-шная будзе. Я ведаю, пра што ты кажаш, гэта быў праект на кшталт гэтай Ninja Shadow, дзе гэта файтинг на мабільніке. Толькі на кампе яны там, ну, не на кампе, а на кансольках. Ну, на кампе таксама, насамрэч. Карці не пайшло, і таксама гэты праект праіснаваў там 2 ці 3 гады, яны яго укладваліся, потым такі, ну і все, ладно, мы закрываем. Ну, окей. Я просто билды нават могуць сабе дазволіць, значыць, не ўсё так дрэнна. Ну, і вось. Пагаворым пра наш любімы... стой, пачакай. Давай не пра Apple пакуль. Рынок лайфсімаў. Я ніколі не гуляў у лайфсі. Я гуляў у Sims 4, і я такі... Мне было настолькі нудна кожны раз. Я некалькі разоў спрабаваў. Я просто кідаў. Тут яшчэ такая тэма, што можна лічыць лайфсімамі. Просто Animal Crossing таксама лайфсім. Ну Animal Crossing не зусім гульня для мяне, хаця мне мой сябар вельмі раіў. А ты гуляў Animal Crossing? У мяне быў перыяд гульнявой імпатэнцыі, і ён кажа, ну пагуляю у Animal Crossing, магчыма табе дапаможа, і не дапамагло. Да. Слухай, ну
Animal Crossing для мяне вельмі асабісты праект. Ну так. Гэта адна з маіх найлюблёнейшых гулень, прычым яшчэ той Animal Crossing, які быў да New Horizon, божа, не памятаю, як он называўся, які быў на Nintendo 3DS. Я гуляў спачатку яго. Я памятаю, мне была гэтая 3DS-ка, я пазнаёміўся з нейкай дзяўчынай у Менску, мы пайшлі на спатканне ў кальянную, і яе таксама была 3DS-ка, і таксама быў усталяваны Animal Crossing. І там была сістэма, што можна было, калі побач две кансолі знаходзяцца, можна было праехаць на востраў да чалавека, і яна прыязджала да мяне. Вось. І мы пасля гэтага з ёй ні разу не бачыліся, але в маей вось гэтыя жывёлы на востраве, яны такія тыпу: ой, а дзе там гэтая Сашенька, якая на Сашенька была падпісана? Тыпу, чаму яна болей не прыязджае? Хуё мае, такі: о! Блин, ну гэта прикольно. А мне кожны раз рабілася вельмі нудна, таму што там трэба было расціць Сіма і адпраўляць яго на працу. І я такі: я ж толькі з працы прыйшоў, і мне трэба гэтага беднага чалавечка, якога я стварыў сам, пхаць сваімі ўласнымі ручонкамі бруднымі зноў на працу. А там жа яшчэ мне іх, ну, я эмпатычны чалавек, яны такі тыпу: о, я стаміўся, або я стамілася, і такі бедныя няшчасныя. Такі: не, ты мусіш, табе не будзе чаго есці ў наступным месяцы, бо табе трэба плаціць арэнду. Ідзі працую. Яго на гэтым фоне ўсё дэпрэсія, ён ўсё больш няшчасны робіцца. Я такі: ёб твою раз, што я за чалавек. Моя гульня вельмі падобна на тваю сесію у гэтай гульне. Маё жыццё вельмі падобна на гэтую сесію. А ў мяне што інакш? Тыпу, я люблю сваё жыццё. Мне і так не это самае. Ведаеш, я што, плачу за гульню, каб ёю яшчэ пакутаваць? Ну, тыпу, ай-яй-яй. Ну, карацей, вось, не зайшло. Мне здаецца, у Ubisoft просто не атрымалася падтрымліваць такі праект, таму што гэта, па-першае, кросс-платформеннасць, па-другое, табе трэба заўжды дадаваць туды шмат контенту, каб гэта жыло, таму што вось зараз Animal Crossing, ён бы жыў, калі б Nintendo завозіла шмат контенту, але там Nintendo завозіла 2 буйных патча і некалькі, там, 3, здаецца, не буйных патча з 2020 года. У 2020 годзе яно выйшла, у сакавіку 20-го, калі не памыляюся. Вось, і за гэты час гэта вельмі мала. А Hoyoverse, яны там па Genshin Impact і Zenless Zone Zero, бачна, што яны могуць завазіць контентныя абнаўленні просто штотыдзень. Таму што мне здаецца, што ў іх там, па-першае, рабы сядзяць, якія просто вось так херачаць без перапынку. Па-іншае, штучны інтэлект, які ім просто, яны ж карыстаюцца штучным інтэлектам і для генеравання відарысаў. І вось усё, тыпу, ніякіх вось гэтых тэм з тым, што мы ахоўваем аўтарскае права. Не, кітайская студыя. Таму ім будзе вельмі складана. Ну, мне было б цікава паглядзець, які бы Animal Crossing зрабіў бы Ubisoft, але мне яшчэ і цікава паглядзець, які Animal Crossing зробіць Hoyosphere. Таму я, магчыма, ну, як мінімум пагляджу, што гэта такое, але вось Genshin Impact мне не вкаціў, хаця я вельмі люблю Зельду. Zenless Zone Zero я спрабаваў гуляць, я просто не зразумеў, што гэта, таму што гэта ж нешта паміж GTA, Зельды і яшчэ чымсьці. Просто складана для мяне. Вельмі шмат усяго. Я просто не аўдыторыя. Ой, ну што, паговорым пра наша любімае, пра Apple. Там будзе новы... Часу здаецца, што мы эплаёбскі падкаст з нашымі гэтымі. Я ні разу не эплаёб. Слухай, я нешта сядзеў у туалеце нядаўна. Глядзеў у свой iPhone. Так і было. І прыйшоў да высновы, што я магу зразумець людзей, якія... Бляху, у меня такая глыбокая мысля была. Я магу зразумець людзей, якія хейцяць айфоны, але не магу зразумець людзей, якія кажуць, што гэта круто. Ну, тыпу, сёння на рынку ёсць нашмат больш выгадныя прылады за той же самы кошт. Вядома. За той же самы кошт 100%, просто 1000, я так могу сказаць. Але тут тэма ў тым, што ў цябе ёсць экасістэма. Ну, вось ты ў яе вліўся, у цябе MacBook, у цябе iPhone, у цябе iPad, у цябе Apple Watch. Я просто пералічаю тое, што ў мяне ёсць. У
цябе яшчэ і AirPods, якія вось паміж гэтым усім пераключаюцца вельмі хутка. Таму ты просто вось потрапляеш у пастку, дзе без конца у цябе Apple. Я згодны, што гэта зручна, але ў мяне з экасістэмы толькі вось гэтая вось байда. І мы недавно вось літаральна на днях хадзілі як бы там гуляць, фоткацца з жонкай. І я такі, бляха, наколькі ж все ж такі айфоны круто фоткаюць. Я так кайфую. І якія відосы прыгожыя. Гэта не найлепшыя фоткі. Там таксама ёсць вось гэта, ведаеш, калі піксель-хантынгам займацца. Там таксама можна знайсці да чаго прыдзірацца вельмі хутка і вельмі лёгка. Гэта не ідэальна і не найлепша. Напрыклад, Huawei Pure, яны таксама вельмі добра сёння фоткаюць. І іншыя кітайскія брэнды таксама, калі пашукаць. Не горш, дык адназначна. Ось. Але файна. Я кайфану. Ну так. Я кайфану. У меня быў піксель, у меня быў 6 піксель, у меня быў 9, у меня быў 9А, які я прадаў потым Гомзіку. Гомзік, прывет, ніводнага падкасту без узгадвання. Вось. І ну, ёсць ўсё ж таки розніца, нейкая купертынаўцы так постпрацэсінг гэтых фотак наладзілі менавіта так, як ён падабаецца мне. Мне ёсць чым параўноўваць. Жонка, напрыклад, казала раней, прыбяры свой піксель, я на ім выглядаю старой. А я гляджу, і рэальна, там нейкая праблема у постапрацоўцы фотак, ён овершарпіць вельмі моцна, калі ты фоткаеш людзей. Там твары настолькі выразныя. Тыпу. Настолькі порыстыя, настолькі непрыгожыя, яны нават у жыцці так не выглядаюць, як яны выцягваюць вось сваімі алгарытмамі вось менавіта скуру чалавека. І я просто гляджу, ну тыпу, я не так выглядаю, жонка не так выглядае. Ось, калі не фоткаць людзей, піксель просто топ. За свае грошы гэта агонь, ну, у плане фатаграфій. Відэа не. Відэа ён здымае з рыўкамі, там могуць быць відэа 100% гэта айфоны. Найлепшыя відосы гэта айфоны, гэта можна проста зразумець тады, калі ты сходзіш на які-небудзь канцэрт. Так, да і не толькі. Да чаго мы гэта ўсё? Apple абвясціла пра змену кіраўніцтва. З 1 верасня 2026 года новым генеральным дырэктарам стане Джон Тэрнус. Вось цяперашні кіраўнік Тім Кук, які ўзначальваў кампанію апошнія 15 гадоў, перайдзе на пасаду выканаўчага старшыні. Хутчэй, гэта пенсія. Нібыта чым гэта рэальная пасада. Гэта пасада разлічана на чалавека, які проста будзе атрымліваць грошы за тое, што ён быў малайчына. Ну тое, што ён быў малайчына і нікуды больш не пойдзе. Так. Таму зараз вельмі шмат хто разважае пра тое, што адбудзецца з Apple далей, але давайте паглядзім на тое, што адбылося з Apple рэтраспектыўна, што змянілася з Тімом Кукам. Давайте. Тім Кук прыйшоў у 98 годзе у Apple, а шырокай публікі стаў вядомы ў 2011, калі замяніў Стіва Джобса. Стів Джобс цяжка захварэў на рак, і ён сышоў з кампаніі, а Тім Кук яго замяніў, атрымліваецца, да таго моманту, як яшчэ па факце замяніў, да таго моманту, як Стів Джобс памёр. За час ягонага кіраўніцтва усе пішуць пра тое, што кампанія вырасла прыкладна з 350 мільярдаў даляраў да 4 трыльёнаў на красавік 2026 года. Але тут трэба рабіць зніжку на тое, што усе тэхналагічныя кампаніі за гэты час настолькі моцна выраслі. Вырасла Nvidia, вырас Facebook, зараз Meta, вырас Google і гэтак далей. То бок усе тэхналагічныя кампаніі яны сталі каштаваць трыльёны. Вось, пры гэтым эпоха Кука, яна не настолькі рэвалюцыйная атрымалася, як у Стыва Джобса. Яна хутчэй пра тое, што Тім Кук прыйшоў, і ён займаўся маштабаваннем і шліфоўкай вось таго, што існавала вось усёй экасістэмы. Таму што былі і праблемныя прадукты. Вось, але было і там добрыя рэчы, зрабілася шмат класнага жалеза, напрыклад. Так. Вось, з'явілася шмат класных сервісаў. З'явіўся там Apple Music, які стаў, ну, проста
там прыносіць як некаторыя Apple Music прыносіць як Spotify. А Spotify гэта не маленькая кампанія. Apple TV зараз канкуруе з Netflix і HBO. Ён меней, але паколькі ён убудаваны інфраструктурай у Apple, у яго тыпу даволі высокая база карыстальніку, плюс калі вы набываеце новую нейкую прыладу, новы iPhone ці нешта такое, то ён вам дае год падпіскі бясплатна да сіх. Вось. Apple Pay быў распрацаваны. Apple Pay гэта сапраўды тое, што проста вось да гары нагамі перавярнула ўсю індустрыю. Што не перавярнула індустрыю, але павінна было, гэта быў Apple Arcade, таму што калі запускаўся Apple Arcade, казалі, што гэта будзе проста нешта неверагоднае ў плане мабільнага геймінгу, але мы ведаем, што мабільны геймінг існуе для таго, каб свайпаць трыўрад. Па апаратнай частцы галоўнай тэхналагічнай рэвалюцыі гэта, канешне, пераход на Apple Silicon, гэта лінейка M1, M4, якая вось фактычна зараз адмовіла ў залежнасці Apple ад Intel, таму што калі вы памятаеце, раней усе MacBooki, да ўся тэхніка Apple была на працэсарах Intel. Вось. Так. І прычым у айфонах яны таксама перайшлі на вытворчасць сваіх працэсараў, гэта працэсары лінейкі А, яны мегаэнергаэфектыўныя. Таксама, што магу згадаць, яны перайшлі на свае мадэмы, якія яны зараз засоўваюць у тэлефоны і хутка пачнуць засоўваць іх у ноутбукі, каб там был заўжды 5G інтэрнэт і ты не быў прывязаны да Wi-Fi. Буйныя прадукты перыяда Кука гэта першапачаткова Apple Watch, які вось проста рэвалюцыя. Вось мы кажам смарт-часы, мы сабе ўяўляем Apple Watch. Ніводная кампанія, якая выпускае гадзіннікі на андроідзе, якая выпускае на іншых аперацыйных сістэмах, яны нават блізка не падышлі да таго, што было зроблена з Apple Watch. І Apple Watch гэта зараз кампанія, якая памерам можа паспаборнічаць там з вытворчасцю тэлевізараў ад Sony. Яны зарабляюць грошай болей, чым уся вытворчасць тэлевізараў Sony, напрыклад. Там болей, чым уся Sony Bravia. Вось. AirPods — гэта адзін з самых галоўных бізнесаў Apple, TVS-навушнікі, яны зараз прыносяць аграменную частку і каштуюць як некалькі ўжо Spotify. Быў правал камерцыйны, гэта быў Apple Vision Pro, але вось пры ўсіх пералічаных прадуктах тыпу можна было пажертваваць Apple Vision Pro. Гэта ведаеш, тыпу не пракаціла, выкрэсліваем нічога страшнага. Так, і гэта можна было сказаць, што мы зрабілі тэхнічную рэвалюцыю, як бы вось мы паказалі як трэба, і ну тыпу можна як-небудзь ад гэтага адмазацца. Вось. Што па правалам, акрамя Vision Pro адбывалася, гэта пастаянны ціск з боку рэгулятараў у еўрапейскім звязе і ЗША. Гэта антыманапольнае пытанне па Apple Store, гэта антыманапольнае пытанне па Apple Pay і гэтак далей, і гэтак далей. Плюс вельмі доўгі суд з Epic Games, дзе прыйшлося прагнуцца часткова ў ЗША яны не прагнуліся, але ў выніку гэта пацягнула за сабой тое, што Apple былі павінны зрабіць Apple Store не адзінай крамай, якая проста прадае нешта маецца на ўвазе Apple Store на мабільнікі. Існуюць зараз альт-сторы ў еўразвязе. Вось. Кароче, у выніку Тім Кук, ён застаецца ў гісторыі, па-перша, пачаткова як менеджер, а не як інавацыйны дырэктар, які вось зрабіў рэвалюцыю. Гэта эфектыўны менеджер, першапачаткова. І ён не вынаходзіў столькі новае, колькі ён проста ператварыў Apple з вельмі буйна растучай кампаніі ў вельмі стабільную тэхналагічную машыну. Ён пасля сябе застаўляе Apple, які праіснуе яшчэ мінімум 20, 30, 40, а можа і 50 год. То бок грошай у іх хапае, Apple зараз гэта хутчэй такая міні-краіна ў краіне. Так, я згодна з абсалютна ўсім. Трэба прызнаць, што з часоў... Ну, Стыў Джобс быў рэвалюцыянерам свайго часу, ён быў своечасова. Пасля Стыва Джобса ніякіх прарыўных ідэй па сутнасці-то і не было. Усе кітайскія брэнды пачалі... Ну, тут насамрэч про маркетинг тогда, здаецца, кажам, таму што ідэі і ўвогуле тэхналогіі. Ну, у сэнсе, а што змянілася з 2000, боже мой, якога там, калі прыйшоў Тім Кук?
Што змянілася з 98-го давай года? Мы Да не карыстаемся халера, па просто- факце тымі ідэямі, просто- якія былі распрацаваны пры Джобсе. Гэта смартфоны, якія вось у Так, цябе так, шкло, вось пальчык, свайпаем. Так, все твое, і все, і больш нічога. Ну там софтверныя змены. У плане тэхналогій не змянілася абсалютна нічога. Камеры тыя ж самыя, змяняюцца толькі алгарытмы постапрацоўкі. Нават, не ведаю, шматмільярдныя кітайскія бренды, як толькі з'яўляецца новая версія айфона, яны пачынаюць капіяваць, не ведаю чаму, замест таго, каб ствараць нешта унікальнае, як, напрыклад, Nothing Phone. Nothing Phone цудоўная мабіла за свае грошы і выглядае даволі такі прывабна. Але канструктыўна гэта тая ж самая скрыначка з мікрафончыкам і ўсё. Нічога з таго часу не змянілася абсалютна. З чаго нам сёння не хапае, гэта аўтаномнасці. Вось было б файна зараджаць мабілу раз на тыдзень. Вось аўтаномнасць будзе лепей аўтаномнасць, ужо будзе файна. А так Apple гаўнаеды ўсё адно, што не дадаюць падтрымку беларускай мовы. Таксама. Прычым не было б пытання тыпу вам нахуй не трэба гэта самім перакладаць, мы гэта самі зробім. Як гэта робіць Telegram, бо Telegram на беларускую мову перакладае не камандны Telegram, гэта робяць валанторы. Ці валантэры, не ведаю, як правильно, валантэры, напэўна. Гэта робяць нашы беларускамоўныя валантэры, але просто, Telegram малайчына, што яны пагадзіліся, яны пачулі людзей, якія хочуць гэта зрабіць, яны такі, так, окей, давайте. Вось. А Apple нават чуць нічога не хоча. Гаўнаеды. Яшчэ мяне вельмі бянтэжыць адсутнасць свайпа. Адсутнасць, як это, крок назад, карацей. Ведаеш, як ёсць на андроідах універсальны жэст. Яго няма. І мяне гэта бянтэжыць дагэтуль, я ўжо некалькі месяцаў. Нават не разумею, пра што ты кажаш. Я не ведаю, што гэта за жэст. Тыя, хто, карацей, можна справа пайсці назад, ведаеш, каб зрабіць крок назад, табе трэба свайп з левага боку зрабіць. І гэта рэалізавана на андроідах нашмат лепей, бо ты можаш правым пальцам, ведаеш, проста і назад. Айфонах так не выйдзе, табе трэба будзе або цягнуцца проста, ведаеш, ось правым пальцам да левага краю цягнуць, або проста левай рукой карыстацца. Гэта абмежаванне, гэта нязручна. Гэта рэалізавана пакончана, бо яшчэ не ўсе мабільныя праграмы падтрымліваюць вось гэта вось жэст. То бок там трэба ў некаторых яшчэ нават уніз цягнуць. Карацей, неаднастайнасць. І для мяне вось гэта вось тое, што я кажу, гэта ёсць насамрэч мае Apple, што пры ўсіх гэтых базавых недахопах, як на мяне, кампанія ўсё ж такі малайчына. Яны вельмі высока цэняцца ва ўсім свеце. Я такі, вы базавы функцыянал не можаце наладзіць. За што вас любіць? А потым я раблю фотку і такі, дык вось што. То я разумею. Ёсць за што любіць, ёсць за што крытыкаваць. Так. Што, дзякуй вялікі за тое, што паслухалі. Гэта быў, 90-й, атрымліваецца, выпуск. Падпісывайцеся, заносьце грошы на Patreon, уступайце ў ТГ-канал. У нас там яшчэ мы на наступны выпуск будзем азначаць 4 гады першаму гікаўскаму. Па спасылачке ў Telegram-канале можна нам задаць любое пытанне, якое вы захаціце. Там Google форма. Яшчэ мусіць выйсці выпуск, я не ведаю, які гэта будзе, 91, 89, які гэта будзе выпуск Я таксама не ведаю. Госцей. Хутчэй за ўсё, мне здаецца, што мы зараз выпусцім гэты, потым выпусцім 4 гады, а потым выпусцім наступны, які запісаны, таму што там так ужо будзе атрымлівацца. Карацей, у нас ёсць яшчэ. Каб не цягваць проста 4 гады. Лагічна. Таму што у нас там таксама госць ёсць. Так, частка для Патрэона гэта не зусім гікаўская тэма, там мы больш разважаем пра набалелае. Файна паслухаць. Падпісвайцеся. Лёша скажа дзякуй. Дзякуй. Да, пабачэння.